Вітанкі, меня зовут Кацярына, гэта канал Код, і у нас сёння куб эскейп. У нас не так шмат засталося, куб эскейпа у нас, пазбегнуць куба, гэта вось пячора, якую сёння трэба прайсці будзе, і асобнае гэта пазбегнуць куба парадокс. Ён не ўваходзіць у куб эскейп калекшн, таму што гэтая частка, яна, як кажуць, яна даволі спецыфічная, таму яе вось якраз такі калі што яна неяк асобна купляецца і яна трошкі асобна праходзіцца ад гэтых усіх частак. Вось. Яна ж, штосьці нешта паміж самім куб эскейп і ўжо Расці Лейк. Такім чынам. Вось што шкада, то што я сёння трошкі лора пачытала ради цікавосці. І увогуле тое, што адбываецца ў гэтых гульнях, мы нават да пачатку, ось як гэта ўсё завярцелася на гэтым іржавым возеры, мы нават не ведаем. То бок, гісторыя лоры, з якой ўсё сезон спачынаецца, нават калі Лейк возьмем, гэта такое што-то незразумелае, то яна, ўсё пачынаецца не з яе і нават не з вандербумаў. Вось. І якраз такі ў гэтым пачатку гісторыі нам тлумачаць, адкуда ўзяліся спадар. Ён, дарэчы, не сава, ён філіл. Хаця не, ён сава. Спадар сава, спадар трусік, спадар алень, там спадар крумкач. Тэхнічна пра спадара крумкача мы з вамі даведались вось і з папярэдняй вось якраз такі карані. Гэта арыджинал. Таму што ў нас вось гэты былі два браты, Вільям і Олдас, ён, можа, памятаеце яго партрэты, на партрэтах яго былі чорныя вочы, я вось, дарэчы, пра неяк услух нават гэта казала, і вось ён якраз такі стаў потым спадаром крумканчом, а мы гулялі за Вільяма, як выявілася, і таму ён да нас звяртаўся ўвесь час, там братка, калі вы памятаеце, вось гэтыя браты, і мы якраз такі былі Вільямам, і таму што яны вось якраз такі гэты эліксір, яны алхімікі, там што тут эліксір жыцця, адзін ператварыўся на вось гэтую душу чорную, а другі стаў спадаром крумканчом. І вось, як неяк што. Але да іх там цэлая такая гісторыя, і я нават не ведаю, будзе ў нас пачатка яе нет. Так. Іржавае возера прэзентуе. Ага, пячора. Так, гэта мы ўжо бачылі. Сюды? Так, зіма 1972 года. О! 1972 годзе нарадзілася моя маці. Нам сюды? О! Чаго? Так. Возьмем дровы. Тут у нас одразу... Бляха, я опять забылась на свои окуляры. И... Тут у нас, слухайте... Зусім нешта не зразумела. Так, тут кубы намаляваны, гэта мы ведаем. Ого, шосьці варыць. Не варыць будзем, а плавіць. Ага. Нам трэба, как павук з'еў муху, ці каб муха пазбегла павука. За кого? І? Ага. А як? Пачакайце, я не разумею логікі. Карацей, я павінна так зрабіць, каб пазбавіць... муха стала вольнай, а павук яе не з'еў. Куды я магу рухацца? Давайце глядзець. Пойдзем па гэтым боку. Гэта... Вось гэту нам аднаму. Гэта таксама гэта. На гэтую, бачыце, не клікае. Сюды. Не тое. Сюды. Таксама. Таксама. Чому я сюди не можу клікнути?
А магу. Магу. Сюди магу? Магу. Сюди? Ні. Ой, я пролюбав. Штосьці, може, тут павінна быць яшчэ? Ну, ён, типу, жре при любым раскладзе. Ён ось так ідзе. Ну, лагічна было б вось гэтую прыбраць, каб ён напрамую не мог ісці, той бок, каб ён вот так. О, я ж кажу. Ляці, муха! Ага, угу. А тады у нас жре гэтую. Так. Йой-йой-йой-йой-йой. Так. Спачатку мы гэтую ратуем муху. Потым гэтую. Ой-ой-ой, не. Не тое. Ну тут, падаецца, лагічна пачынаць з гэтай. Калі я прыберу вось гэтую, ён бегае вось так. Так. Не тое. Калі я так зраблю так, то бок першы крок заўсёды будзе гэты. Цяпер пытанне тут што можа зрабіць. А, блін, я не заўважыла. Ну, сюды пабяжыць. Ну, тып, калі так зроблю, так? Так, давайте думаць. Просто па логіцы. Гэта зразумела. Так. У яго цяпер якія ёсць шляхі. Калі мы прыбіраем гэту, ён ідзе сюды. Ён ідзе па больш кароткаму шляху, умоўна кажучы. Ну, вось. Лагічна. Калі мы прыбіраем гэтую павуцінне, ён пойдзе ў цэнтр. Так, так. А вось ад цэнтру, калі мы праберам гэта, ён пойдзе сюда, калі гэта, то пойдзем... Ну, вось... Не, гэта неправільна было. А як тады? Ну, сюды мы не можам... Проста, калі мы гэта праберам, яно сюды пабежыць. То бок гэта зразумела. А тут ён адразу бяжыць. Слухайце, некая гэта рэальна складаная. Проста, калі мы ў гэту абіраем, то зноў адразу. О, я затупіла. Магчыма. Не затупіла. Не! Боже, я арахнофобка. Я не хочу за пауков гулять. Тут будзе схема складаная.
Слухайте, гэта было прасцей, чым ёлы-палы, іх ужо тры мухі. Адкуль яны бяруцца? Так, гэта вызвалілі. Дарма я гэта зрабіла, его трэба сюды было загнаць. Так. Блін, я забыла, як я рабіла ў першы раз. Ось. Ага, гэта дрэнна, не туды пайшлі. А калі я так зраблю, што будзе? Пу-пу-пу-пу, гэта я дарма. Ой-ой, туды не трэба рабіць. Не так. Ага. А ты вось так тады ідзеш, да? Дарма. Не з той пачала. Ты сразу в бок бяжыш, так, так. Ага, можліва, гэтую мушку не трэба адразу ратаваць. Ой. Бляха, а такая складаная сапраўды. Ой, як. Бам! Ой, некую кнігу знайшлі. Так, звінькнула. Кніга. О, люстэрка, гэта мы. А хто мы? Мне трэба выпіць. Ты шо, дзед з таго дня нараджэння Дэйла? Окей. Алкаголікі вы. Так, тут трэба штосьці будзе пакласці, наша мясарубка. О, ключик, гэта заўсёды добра. Так, у мікраскоп таксама трэба штосьці будзе пакласці. Што? А, цягнуць. Окей, но мы пакуль не ведаем адгадку. Так, дарэчы, я прачытала, што гэтая сабачка... Да меня дошло пра жукоў. Зараз. Гэтая сабачка, цяпер ён, несмяротны. Гау-хау, я зразумела, табе штосьці дасць. Во, я зразумела, што жукамі. Чаго? Так, ціха. Вашу гэтую наскальны жывапіс я пагляджу ў іншы раз. Глядзіце, чырвоны робіць... Лётае па колу, то бок у нас ёсць 0. А дзе жоўтая сядзіць? Жоўтая сядзіць у сабачкі. Жоўтая робіць... Так, жоўты робіць... Тут кажаны лётае. Так, жоўты робіць квадрат, то бок гэта будзе... тут ёсць малюнкі. Во! А чырвоны робіць кола проста. Тут простае кола ёсць? Во!
Яка я розумна. А вось, до речі, і лор під'їхав. І тут чогось не хапає. Жовте, червоне. Так, я не вельмі невыразныя. Тут нешта. Падаецца, вось і кубы нашы. Угу, вось дзе ўся гісторыя. Так. Ага, чаша Петры. Запалки! Ну, я, конечно, выбачаюсь. А где мой ключик? А ключик где? Где ключик? Я не взяла ключик? Ага. Не туды. Не. А дай... А, гэта молот, типу форма для ключика. А это что такое? Пюпитер. Окей. Магчыма, у пячоры не так цікава, як я думала. Так, вось гэта паміж сабой камбінуецца. Гэта зразумела. А куды гэта паставіць? О! Пачакай, машынка. Ага. А, я магу гэта дрыгаць. То бок спачатку павінна было быць белача. Окей, гэта я зразумела. О, блакітны. Ага, блакітны як без концась. Кажан! Гэта кажанчык з... Вітанкі! Мяу! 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 Ты мне падабаешся! Так, блакітны вось такі якраз такі і будзе значок, і засталося шэры ці то белы, не зразумела. Тут есть дзесьці муха? Намалю лінію. Ці працягні лінію. Ну тут пакуль нічога мы не зробім. І вони такі гук даюць, мне непрыемна. Сюды? Сюды? Сюды. Так, толькі трэба будзе сюды штосьці заліць. Я, правда, не ведаю, што. Магліжліва, вось тут нам будзе. А як табе дапамогчы, братик? Дзірку заляпіць? Магу толькі парэзаць. Не, ты не рэжешся. Кніжку пачытаеш пакуль? Не? Ну, дзе яшчэ адна муха? Так, а як гэта раздалбаць? Ну, типу, тут уже неправильно склалося. Так, чорны, белы. Чорны. Две таких. Ой-ой-ой. Одна такая. Так. Чорны. Чорны. Коричневый. Коричневый. Чорны. Белый. Чорный. І што? Птушку дало? І што з тобой рабіць? Могу тебе забрать. Не. Окей, у нас тут тем. А що з ім рабіць? Ой, тебе пырнуць трэба. Ну, я тебе не хотела. Не? Ты почитаешь? Ну, мало ли ці що. Так, а що яно нам дае? Гэта тотем. Тут тільки куби оставить. О! А якого плану лінію я повинна зробити? В ось таких задачках я, до речі, древно розбираюся.
А я павінна нейкі ўзор зрабіць ці ўсё тыпу закрасіць? Цяжка. Ты хочаш... А, жучок яшчэ нейкі. Ось тут? Так, вось ён. Ага, ты трохкутнік даеш, я зразумела. Що у нас тут? Так, окей. А що долбить будем? Тебе будем долбить? О, бутыль з водой. Ты там хотел пить? На? Не. Так а я тебе даю. Не? А, Не. Может, ты питки хочешь? Давай, мяу. Мяу, не хоча. А, Не. Во. Уже лепей. Але у нас тут нічога нема у гэтай чашы Петра. І пакруціць мы не можам. Так? Не можам же ж? Так, пакруціць мы не можам. А ключика у нас няма. А для чаго нам гэтая вадзічка? У нас кніжка ёсць, ножик ёсць. А табе што даць? Ты кушаць хочаш. Уф. Не? А гэтыя сценкі можна прабіваць? Не, нельга. Што я туплю? На пюпітр кніжку ставім. Ага, вось. Частка першая, вандербумовская. Вільям Вандербум, апошні крэатар эліксіра жыцця і смерці. Вось мы за яго гулялі у нашым раздзеле карані. Вось нашае дрэва. Якое у нас тут ёсць? Нам трэба тыпу паставіць, дзе хто як. Окей, першымі у нас тады былі тут Джеймс і Мэры. Так, я адкладу гэта ў бакі, каб было. У нас тут ёсць падсказкі, асабліва з Альбертам. У іх нарадзілася 3 дзіцёнка. Альберт, Эмма і Сэмюэль. Сэмюэль ажаніўся з Ідай, і у іх нарадзіўся Леонард. У Эммы нарадзіўся Фрэнк. Роза нарадзілася, калі так можна сказаць, у Альберта. І ўсё гэта ператварылася на нашу Лору. Типу, Вільям перано нарадзіўся Лору? Далі ачывку. Генеалогія. У нас есть карточка. Так, можем... Далі можем. Детектив. Дейл Вандермеер. Подорожник. Тревелер. Так, ось дед. Не, нельзя покласти. Наш Вільям плюс вось гэты відавочны эліксір. Перарадзіў яго на Лору. Лора неяк звязаная з Дейлам. Ад яго не зразумела, што нам патрэбен гадзіннік. І нам кубы, вось гэта чорны і белы куб. Помніце, мы даставалі на млыне з Лоры вось гэтыя кубы. Тут так, частка 3. Кюр, я не ведаю, гэта R у них такая? Не, error. Кубы, гэта B. Вось, Олдас Вандербум. Крумкач. Вось я казала вам у пачатку, што так ён ператварыўся на крумкача. Так, перажыць сваё папярэдняе жыццё.
сустрэцца са сваімі дэманамі чорны, блакітным сіні. Гэта якраз такі мінула ніколі не памёрла, гэта нават не мінулае. Калі вы памятаеце, у нас была падарожжа ў часе, якраз такі Лора, вось гэтай сінія кубы рабіла, і наш Дейл, ён вяртаўся ў свой 9-й дзень нараджэння і ратаваў сваю сям'ю, бацькоў і дзеда. Але ў нас ёсць нейкі жоўты яшчэ куб, якога не было. Так, успаміны з'яўляюцца не толькі ключом для мінулага, але і для будучыні. Угу. Нам тут вырашылі Лору накідаць. Так, частка 4. Вялікія... Вось вылецела слова з галавы. Я ж памятала, я ж казала. Наступствы. Так, вось наша Лора Вандербум. Перанароджаная розум. Вось якраз такі у нас клініка ментальнага здароўя на Расці Лейк, туды, куды яна павінна была. Хай кубы вас прывядуць сюды. Ураўнаважце свае часткі свайго мінулага жыцця. Стварыце эліксір жыцця і смерці. Знайдзіце нешта там. Карацей, вось як нам зрабіць экстракт. Сабачка павінна пасракаць. Падаецца. Срачку мы кладзем у вадзічку, а вадзічку даем спадару Крумкучу. Я ведаю маленькі спойлер, што спадар Крумкач, дарэчы, гэта вось. Гэта вон ёсць. Гэта... Ой, не спадар Крумкач, гэта спадар Сава. Вось хто это. Так, а што нам тут з чым рабіць? Ты сюды? Да ты заздраў. Сюды? Не. Сюды? Сюды? А навошта яно мне? Можа, тут кудысьці ўставіць? Не. Собачка будешь? На. Не будешь. Слухайте, я нават не ведаю, што рабіць. А, можа, табе? Што з табою рабіць? Я не... Ты павінна штосьці нам тут какнуць? А як зрабіць, каб ты какнула? Ціха, пачакайце, я вось на гэта... Не, не клікаецца. Паходня як паходня. Да я... А як тут... Мужик, што ў цябе ёсць? А як я павінна рашыць гэтую загадку? Я вам хто? Тут мы забралі кніжку, мы ўжо яе пачыталі. Дзед просіць напой. Які напой? Дед, ты бы завязывал, конечно. Чым мы павінны накарміць сабачку? Можа, я павінна тут пабіць яшчэ? Нейка мяўкае. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, я нават не ведаю, як гэта рабіць. Адной лініяй, так? Бляха, хто гэта такі разумны павінны быць?
Ну і? Ні, знаєш, може, ніяку іншу лінію треба? Ой. Хе, прикольно. Стоп, стоп, стоп. 4 лямпочки. Так. Ні. А що тут треба зробити? Так. Почекай. Так, гэта вентыляцыя или гэта ліхтары? А што калі гэта ліхтары? Але што гэта дае? Дзед кажа, мне трэба выпіць. Добра. У гэтых гульнях часам вельмі дзіўная логіка. Так, выпіць. Піць трэба з бутэлькі. Ну, тыпу, вадкасці знаходзяцца ў бутэльках. Як малюецца бутэлька? Чаго? О! Ліхтар! Дзе? О! Нечакана у нас простыя гульні? Окей. Калі вы марылі вярнуцца ў дзяцінства, у вас есть магчымасць. Так, і... Вось, дарэчы, гэта выглядае як нашы браты. Ослад... Я ўжо забыла, як яго звалі-то. Олдас. Олодс. І Вільям. На. О! А вось і лор, я дарма вам распавядала. Нам паказалі, вось так, ён стаў гэтай душой, потом мы зрабілі гэта дрэва, перарадзіўся ў лору. Лора, вось... Так, яна стала таксама гэтай душой цёмнай. Вот, ты стаў спадаром. Моль! Так. Моль. Кусяй. Во! Фотачка з Дейла. А што нам гэта ўсё яшчэ дае? Гэта у нас было вось тут, правильно? Вось. Так, можа, я іх магу сюды пакласці? Проста яны... А куды іх тады? Ой, я не то зрабіла. Ага. Можа, сюды? Во. Во была падказка. Я не з таго боку пайшла. Зразумела. Вось Дейл. Дейл, якую дае нам форму? А яшчэ раз пакажаце? Карацей, Дейл дае зноў знак бясконцасці. Вось так. Ага, зразумела. Ой. Так. Шлі мы адсюль. Вось так. Не туды. Вось сюды. Так, гэта будзе цяпер вось гэтае. А яму куды трэба выйсці? А што яму трэба? О, Дейл, вітанкі. Не, халера, не разумеем. Просто вось гэта, яно ажно вось тут. Так.
Да, можно так хутенько рвить. И что? Ага, угу, все, зразумела. Так, гэта вам... Стой. Цяпер... Гэта, дарэчы, фазан. Яна фазан. Вяртаемся нам сюды. Фазан. Фазан, так? А як дае... Я магу сюды дайсці? Ого. Так, Дейл, ідзі сюды. Гэта спадарня голуб. Ну, тут лёгка. Гэта быў наш спадар кабан. І спадар трусік застаўся. У спадара трусіка вось. Так, Дейл, ідзі. Ідзі. О! Зноў рука! На. Чаго? Мы што, гэта сабачкі будзем карміць? На. Не, не сабачка? Та ты слухай. Шосьці чалавечае. Не? Руку дапамогі, так сказаць, ніхто не хоча. А, фу! Ну, я тэхнічна угадала. Усё ж такі сабачцы ідзе, да. Давай! Дзякуй. Заўсёды марыла. Пашлі глядзець. А що я павінна скласці? А що я павінна скласці? Я туплю. Не. Яны павінны перасякацца ці не павінны перасякацца? Што павінна быць? Я не ведаю, я чыста... Чаго я зрабіла? Неяк наўгад вырашыла. А, яны не павінны перасякацца, так? Так яны перасякаюцца. Я зато Я... Так, трэба тут спачатку пачаць. Боже, колькі ў гэтай сабакі тут бактэрый. Ну, дзякуй Богу, што не глісты. Ну, гэта, прынамсі, было лёгкае. Ёксель-моксель. А вось і наш кубік. Угу. Не, так нельга. Угу.
Хм. Тут мне 3 лініі засталося. Так, так. А як гэтыя 3 лініі тады перавесці? Так, таксама 3 лініі застаецца. Не ведаю, наколькі... Вось гэтыя заданні, яны, тыпу, не дрэнныя, але проста іх так шмат. Неяк трошкі пацягну. Так само пацягну. Так, а тут што? Всё? Гэта потым мы бачылі па схеме. Боже, якая ж ты гучная. Ой. Во, забралі. Дзетна. Нам тут фокусы показваюць. Давай, вылазь. Во, як ты ператварыўся. Выпіў і... Знайшлі. Так, гэта тады мы вяртаемся да кніжкі нашай. У Дейла ёсць. Не. Во. Олдас, твой здымак. Так. Іджы, как бы. Неяк там, типу, слімачок. Так. Частка слімачка. Так. Ага. Так, яшчэ адзін. Нам яшчэ Лору трэба знайсці здымачак. Кубы? Што нам трэба рабіць? Кубы лавіць? Так. Не рыбку. Во! Спачатку трэба нам белы куб. Потом быў чорны куб. Потым быў сіні куб. Не, значит, штосьці няправільнае. Не, а што? Што не так? Чорны мы бярэм правільна. Белы? Не. Чорны, добра. Жоўты? Не разумею. Рыбкі. А ў чым прыкол? Што тут трэба зрабіць? Рыбкі глядзяць вось так. Во, рыбкі... Не зразумела. Рыбкі паказваць. Я цяпер васьмінога павінна зловіць? Ну, давай. Потым... белы. Так. Потым чырвоную рыбку. Потым блакітны куб. І цяпер вось гэта тыпу жоўты. І на выхад. Ой! Што гэта? Ой. Руда. Дайшло. Не.
Во. Ключик, окей. І дзе у нас была шуфлядка апошняя? Вось гэта. Во. Ізалента. Зараз, мужик. Яшчэ? Ты не лопнеш? Гэта? На. Спадар сова, я ж казала. Типу, а дзе ачыпка? Во! Свежае паветра. Здаров. Так, падарожжа Дейла толькі пачынаецца. Окей, а дзе... Я не знайшла чацвёртую яшчэ. Ты павінен скласці ўсе мемрс. Нам яны патрэбныя для будучыні, для эліксіру. Ну, на глыбіні... Я Алдус? А хто я такая? Стоп, а хто такі Алдус? Быў Олдус. Я Спадар Крумкач? Я Спадар Крумкач, так. Я ж у люстэрках глядзела. Я заблыталася. О! Так, і апдаемо дыямант і апошні. Штосьці яшчэ скажаш? Хе-хе. Ну, добра, гэта прикольна. Так, і кніжка нам засталась... Ой... Лора была ў канцы, так? Вось. У Лоры просто змейка, як не дзіўна. У Лоры змейка... Я ўжо забыла, які... Якая змейка? Хе-хе. Так, пачакайце, я трошки заблыталася. У Лоры змейка, кажется... А, не ў той бок пашла. Раз, два, два, два. Угу. Так. Слухаць. Прыемна адчуваць сябе разумнай? І во. Типу, што спачатку было? Сюды дыман? Не. А што тут трэба рабіць? Пып. Ну тут стрэлачкі ёсць, яны круцяцца. Вось як на іх цісну і цісну. Ну, типу... Што? Сектор прыс на барабане. Ага, дарэчы. Не, ты больш кушаць не хочаш. Ты мне даў дыямант? А навошта браць ценнік? Сюды пакласці я яго не магу. Незразумела. Пабіць сценку я не магу. Падпаліць сценку я не магу. Можа, тут стрэлачкамі трэба вырушыць? Не. Ціскаю на клавіатуру, нічога не адбываецца. ВСД таксама не дапамагае. А што я тут павінна уставіць штосьці? А што яшчэ мы маглі прапусціць? Усе гэтыя запалілі. Тут, падаецца, ўсё забралі. Можа, у кніжкі ёсць падказка? Не, гэта... А навошта нам дыямант? Можа, гэта парадак, як усё павінна быць, калі ў нас чацвёртае?
бо кніжка ў нас потым скончваецца. Але тут іх як мінімум ужо не 4. Гэта нашы іспыты. Вось гэта то, што мы бачылі першую, пра Олдаса і Вільяма, так, і Лору. Гэта іспыт Дейла быў. Гэта у нас было апошняе, а вось гэтыя два што? Сабачка, табе можа дыямант патрэбен? Не патрэбен табе дыямант. Спадар Сава, можа ты возьмеш дыямант? Не. Чаго? Не рухаецца? Халера. А ну-ка, пачакайце. Там было таксама 6 дзеленняў. Вось гэта пад пытаннем, але чаму іх тут 2? Тыпу... Гэта ў гэты бок і гэта ў гэты бок. Тыля, як складана. Ну, зноў жа, мы тут не можам пакуль... Ага, угу. Чырвоны павінен паказваць на гэта, а гэта на гэта? Ну-ка, давайте праверым. Ага. Не, тут просто у нас... Яно просто не потухла, я не ведаю. Гэта ўсё? Чаго на халеру? Сюды? Не. Штосьці сюды трэба будзе пакласці. Угу. Не, ў гэты тазік нічога не кладзем. А што тут? Цыцкі. Я выбачаюсь. А што з імі рабіць? Ну? Ты б чаго? Ну, воіны, тыпу, падаць павінны тут. Пагляжу. О, ну вядома, то ж яшчэ... Ёпсельваць. Ё-маё. Бу-бу-бу-бу-бу. А інструкцыі... Гэта нерэальна. Гэта... А што я тут павінна напісаць? Свет? Ла, Л, І, гэта... Не ціскаецца. Трэба, можа, сюда штосьці ўставіць будзе. Ты? Не падыходзіш. Таксама не падыходзіш. Ага, во. Мне трэба гэтым не кіраваць, перавесці на іншы бок. Вось гэта ўзяць і туды закінуць. Добра, а як гэта зрабіць? Штосьці тут незразумелае.
Пакуль не ведаем. Яно ўсё... О! Тут чагосьці не хапае. Угу. Нічога не бачна. Па-па-па-па-па. Сюды штосьці яшчэ. Боже мой. І што, мы паехалі? Не. Таксама не можам. Добра. Пуф! Так, пакуль нічога не робім. Так, глыбіня... Глыбіня 40. Наши показники 2 и 3. Так, не открыть. Ага. Раковинка. Это где кубы наши находятся. Так, так. Ага. Так. Так, яшчэ раз паглядзім на схемы. 3 сюды. 3 адсюль. 2 туды. Глыбіня 40. Гэта я разумею. Ну, 3. Тут 5. Наши 3. О! Знайшлі. Куб нейкі знайшлі. Цяпер як да яго даплыць? Во, бачыце, цяпер у нас зялёнае паўсюль. О! А ну, круціцца не будзеш? Так трэба. О! Класс. Мы поехали. Ага. И теперь нам трэба наш корабель повернуть. Нам повернуть трэба налево. Во. Я могу тебя повернуть вот так. Во. Так. Ага. И чего теперь? Все зеленое? Не. Координаты треба змянить. Ну, треба вось гэтую. Не, до речі, не меняется. А що тепер робіть? Як плыть далі? А що ми зробили? Не ведаю. Ой-ой-ой-ой-ой. Нам наоборот треба. Не, та? Где я на холеру? Ой. Падаецца, я нешта таго гэтага. Бульк. Буль-бульк. Назад можно мне? Я передумала, я випадково натиснула. Але тут нічого нема. Тому що так, я не там, де треба. О! Я там, де треба. Ні, я не там, де треба. Я проплила трошки месца.
Ну, вось гэтымі я ўжо варушыць не магу. І глыбінёй не магу. Ну так, глыбіня ў меня заглыбока. А як? Скіньце, калі ласка. Так, глибиня подається тая. Ага, тоді нам треба повернутися. Спочатку сюди, потім сюди. Ні холєри не розумію. Ну, глибиня правильна, ось тут є 40, яна і повинна бути 40. Але нам трошки наперед треба. Север тут. Ми у правильному накерунку. До мене, подається, дійшло. Ось. Ну? Поднять. Опустить. Забрать. Атрымаць. А дзе ён? Куды мы яго адправілі? Рыбы паплылі. А дзе мой куб? А дзе куб? Що я зробила? Я його викинула? О, прикольно. Оно стало жовтим. О, хе-хе. Рыба. Гэта капцілка. Окей. Угу. Давай, рыба. Ой, я не ведаю, гэта добрая рыба, не добрая. Хе-хе. Всё? А я іх магу здымаць. А навошта? Цікава. Якая рыба. Рыбуляка. Ой, а як з імі справіцца? Може трошки ніжей не треба. Тут дві треба зловити. А як їх дві зловити? Ой.
Приколдес. Угу. Гэта можна так пакінуць. Ой, о, тут можна было аддаліць. Трошки не так. О. Ого. Дзіўную рыбу далі. А тебе куди? А забер. Ха. Не зрозуміла. Чого? Та ми знайшли вже. А, ось він. Харві і Лора. А. О. Я их могу мясом изменить? Нет. Ну, потягивайся. Бачите, гэтыя не подтягиваются. А, может так? Здоровки. Белый куб. Атрымалі. Так, цяпер па гэтай жа логіцы мы павінны далей кіравацца, но, падаецца, мы яшчэ з рыбамі не разабраліся. Ага. Ты ідзеш сюды, а тебе тады надо вось так? Не. Тебе трэба зверху. Недзе вось так. Ага, трошки ніжэй. Угу, яшчэ ніжэй і яшчэ ніжэй. Угу. А што з гэтымі рыбкамі рабіць? А, о. Всё, прикол зразумеўся. Ага. Зразумела. Тебе недзе сюды. Ты куды ідзеш? Туды. Слухайте, божечки, яка я разумная стала. Так, і рыбку сюди. Ага, яна самая цяжкая, тому мы іх мяняем. Угу. Во. Сова. Окей, а що сова? Мы live in yellow... А, ось тут, подається, тоді може бути овал. О. W. Это L или T-E? Зараз проверим. І що гэта дало? Крабик. Привет, крабик. На. О, перлинка. На перлинку. Не хочу перлинку. Куб хочешь? Не, штосьці яшчэ яму даць. А перлинку... О, слух... Не, падаецца, гэта лухта. Ну да. Ой, що я туплю?
О, дійшло. А. Так. 30. Глибиня 30. Так, воно у нас было десь тут. Так, приберу наші шарики. Так, як там було показано на здимочку? Где она? Церква и наш готель. Церква и готель повинны быть на одной линии. Десь ось так. Так. Не быть мне марачкой. 2,2, глибиня 30. Ага. Знайшли. Так, нам на кольки треба? 1, 2, 3. 3 уверх. Потім повернуться. Потім налево. Сюди. 1 крок. Во. І тепер змініть нашу глибиню. Нам на 30. Ях. Риба, дійди. А що я тобі можу тут? О! А що я можу їй сказати? Їй сказати мув? Типу, а дійди? А як буде сказати move? А я і move не можу сказати. Тут немає V, тут є W тільки. Що рибі-то сказати? Бляха, надо поглядеть. Тут буде кров'я. О, нам про самозабойство розповіли. Позитивно. Ну, тут, принаймні, ми ведаємо, що вже робити. Але риба нам повинна нешта сказати. Здається, до мене дійшло. Ну як? Ось у нас є накірунки. Ось гэта низ, гэта верх, лева-права. Рыба повинна з'їсти рибу, так? То бок їй треба уверх і улева. Так, так. Знаєш, ми їй кажемо уверх, гэта up, кропка, кропка. Так? І П, пі. Кропка. А я думала, он добре, давайте поглядимо каліну у одну, а потім може різними словами. Так. Так, і тут у нас пі. О. Тепер треба їй сказати, гэта лева будзе, left. Гэта L, да? Раз. F,
F. Раз, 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 раз. І просто ням. Вона з нами розмовляє. Вау. Риба, стой, а що ти кажеш? I. I. N. Гэта N, так? Ті. Ні, подається N. I, N. I, N. К? Інка? Ні, можливо, щось не то. А, інк! Інк? На? Ні, а як їдать? Гэта слово інк. Інк – гэта наш атрамант. Нам ён патрэбен. А як яе атрымаць-то? Ля загадка. А як атрымаць яе атрамант? Так. Во. У нас же ёсць, дзе пішуцца літаракі. Інк. О! Октопусі. Ага. Ні. А, што я зрабіла? Блін, так було ўсё добра. Можна мне з самого пачатку? А куди я тискала? Сюди? Ні. Угу. О, моё. Ха-ха-ха. Так, гэта я разумею, куды цяпер. Гэта сюды. Так, щас, зараз. Ага. 0,0 это глыбіня. А гэта 4. 4, 6. Окей. 4, 6. 4, 6. Во, нашли. Так, гэта нам трэба павярнуць аж 2 разы. Один у бок. Ось так. А, яшчэ раз? А, так, на яшчэ один. Яшчэ раз один. Ну, пролічылася жанчынка. Так, тут просто. Тут нам засталося павярнуцца. 1, 2, 3, 4. І 4 наперад. Павярнуцца на ўсяго лишь уніз. Тут лёгка. 1, 2, 3, 4. Так, мы на месцы, і цяпер трэба нашу... падняцца нам.
І... Ми на нулі. Так. Чух-чух. Чух-чух. Давай. Оп. Наша пош. Блакитний. Ми рибу будемо ловити ще раз. Добре, зараз розберемося тільки з блакитним і потім рибку ловити. Йоксель-моксель. Що тут? Не ведаю, що тут, але нам дали блакитний куб. Окей. А куди ми ще попливемо? За жовтим? Ой. Ну, фактично. Так, комусь допомагаємо рибу уводити. Я не супраць. Коли можна допомогти, чого ж не допомогти? Що, я ще раз? Ой. Тут трошки ось так надо взять буде. Ніяк так. Чому ти вниз пішла? О, вверх. Туди трошки ближе підставимо. Ну что я витрачаю своє життя? Давай, тягнись, рыбка маленькая, великая. Ну. Мне подобаецца, калі глядзіш на Ютубе, хто як праходзяць гэтай гульні, там когось, ну... Гэта было вельмі нечакана. Фу! А я павінна што, пазбягаць акулу ці дапамагаць акулу? Акулу можна шлёпнуць? Ну, чыста такое рытарычнае пытанне. О, амаль адразу. Ледзьве атрымалася. А адкуль там у возеры акула? Акулы водзяцца не ў марской вадзе? Я не ведаю. Так. Так, я не буду прыхоўваць, я тут падглядзела. Трэба было паглядзець у пераскоп. К і Т. Окей. Дзякуй, дзед. Вось, паглядзім, што нам далі дасць. Тому што тут, правда, усяго так шмат, я забываю, што ў нас тут ёсць. О! Давай, круг. Давай. Отдай! Мы зламалі мачту, ха-ха. Так, глыбіня 50. Гэта наша царква. Ад царквы 3 уверх і 1 у бок. Так, царква вось тут. 3 уверх. 1, 2, 3 і 1 у бок. То бок у нас з вами 3, 4, 50. Давайте. 3. 50 я уже сама поставила випадково. Окей. Спочатку ми з вами тоді подимемо
Так, ми на глибіню 50 чогось униз пішли. І так, накерунок нам тут раз, два. А, хоча ми можемо... Ну, в будь-якому випадку. Тоді на 2. Раз, два. Два. Поворот. И 1. Але тут нічого нема. Я не на той глибині? Да ні, подається... Блін. Ой, заберемо куби. Ай. Ось все поламалося. Неприємненько. Так я тут. Во, я на точці. А де куб? Сраные скримеры. Господар кабан, надо идти по... А що треба? А-а-а! Я не ведаю, што рабіць. А чаму так страшна? Залаты куб далі. Господар кабан, ну иди. А кому золотой куб давать? Тебе? Я ў шоку нафиг. Я нават не ведаю, што сказаць. Абасрацца. Чаго, бляха? Дзякую вам за ўсё. Меня зовут Кацярына. Яшчэ пачуемся, яшчэ пабачымся. Па-па.